Беларусь край маляўнічых азёраў, блакітных рэк і таямнічых балот. Прыродна-кліматычныя ўмовы спрыялі наяўнасці прыбярэжных, прыазёрных і балотных зараснікаў хмызняку і траў, чароту, рагозу, лазы. Выраб рэчы з прыродных матэрыялаў утылітарнага характару для гаспадарчых і хатніх патрэб з'яўляўся паўсюдным заняткам беларускага сялянства на працягу стагоддзяў. Лазапляценнем на Барысаўшчыне займаюцца і зараз. Сярод народных умельцаў нельга абысці увагай удзельніка раённага народнага клуба майстроў народнай творчасці натхнення самабытнага майстра Хацкевіча Івана Еўдакімавіча з вёскі Брылі. Добро пожаловать! Іван Еўдакімавіч належыць да пакалення, у жыцці якога вайна была не гісторыяй, а бачнай і жорсткай рэальнасцю. З маленства зведаў холад і голад. Рана пачаў працаваць. Майстэрству пляцення з лазы навучыўся ад сялянскага майстра. Корову пасти. Я был подпасом у одного дядьки. Он пас его, а меня пришлось, ну, в общем, я пасти увидим корову подпасом. Ну вот, и он плел, и я, глядячи на его, начал этим заниматься. Потом думаю, чем занять мне руки, как не было скуки. Все сложно. Все требуется усилие какое-то, правильно? И начал я помалу работать, чтобы не это самое, не бездельник. Все работы востребованы. Ой, ну, из города, из деревни, а то сюда. Ну, у Слуцку были, на Дождин где-то еще были, у Вилейке, потом в Ложецком парку в Минске. В общем, много где были. И своими работами. И вот, впрочем, у Слуцку там очень там хороший навык можно было приобрести. Обменивались опытом. Заготавливать лозу можно уже начинать, когда опадет листва. Ну, где обычно лозу? На берегах рек, озер, а весной до начала сокодвижения. Когда пойдет сокодвижение, уже тоже ниже. Низко надо держать. Чтобы потом пошли опять молодые паростки попадать. Чем меньше сердцевина, тем вина качественная. Как у курдаша, вот это самое, это сердо такое. Такая тоненькая должна быть маленькая. Это самое, маленькая. Тонейшую секатором, а толстейшего ножиком. Потом мы ее варим, чтобы она прибыла такой цвет золотистый. Во, красавица какая. Это грязную, надо ее быстро варить. Летом я мало варю, это если нехватки у меня. А так обычно я за зиму заготавливаю. Особенно вот таких вот. Тысячи две вот таких надо готовить. А может и больше. Готовых фрутиков часов за 8 можно, да. Заработать нема коли грустить. Амаль кожнаму з нас неаднойчы даводзілася бачыць на кірмашы альбо на бацькоўскім сялянскім падворку непрыметны, але зграбны лазовы кошык. Без каша, як без рук, сцвярджае народная прыказка. Сапраўды, з кошыкам ходзяць па грыбы, ягады, нарыхтоўваюць бульбу, агародніну, садавіну, у кошыках захоўваюць бытавыя рэчы. Сёння народны умелец лазапляцельшчык, майстар мастацкіх промыслаў паспяхова развівае традыцыю вырабу гэтага таннага і карыснага гаспадарчага начыння. Яго адметныя рэчы карыстаюцца попытам як у сялян, так і ў гараджан. З мэтай навучыцца плясці традыцыйны беларускі кошык да майстра завітаюць народныя умельцы з розных раёнаў Мінскай вобласці. У выніку узоры беларускіх кошыкаў ад брылёўскага майстра умельцы ўвозяць з сабой, каб па ім аднаўляць старадаўняе рамяство ў сваёй мясцовасці, а таксама далучыць усіх жадаючых
да занятку традыцыйным рамяством. З мэтай прапаганды народнай творчасці Іван Еўдакімавіч неаднаразова дэманстраваў сваё майстэрства у час правядзення шматлікіх выстаў, фестываляў, кірмашоў. Сёння мы таксама можам назіраць за працэсам вырабу беларускага кошыка. Аснову канструкцыі кошыка складаюць два абручы, якія робяцца з вярбовых дубцоў. Для злучэння канцоў дубца ўнахлёст прут з аднаго боку трэба зрэзаць знутры, а з другога звонку. Месца зрошчвання канцоў дубца закручваецца дротам, а потым збіваецца маленькімі цвічкамі ў 3 месцах. Таму што, як кажа майстар, пры падсыханні сыравіны дрот можа з'ехаць. У пачатку 20-го стагоддзя, пасля разбуральных Першай сусветнай і грамадзянскай войнаў, пляцельная вытворчасць узнаўлялася ў сувязі з запатрабаваннем часу. Пэўныя звесткі аб гэтым, на жаль, вельмі сціплыя, ёсць у матэрыялах Дзяржаўнага архіва Мінскай вобласці і літаратурных крыніцах за 1920-30 гады. У прыватнасці, на пачатку 30-х гадоў у Барысаўскім раёне ў вёсцы Пяскі Чарнявіцкага сельскага савета была арганізавана дрэваапрацоўчая майстэрня Белкалеспрамсаюза. Тут штогод выраблялася каля 200 кашоў. Его распустить. Так, тут можно, хотя вот так вот. Так. Вот, самое нормально. Если дуже, тоже надо какая-то норма как была. Ну так долго. Так он может теперь и закреплять его. Падрыхтаваныя абручы ўстаўляюцца крыж-накрыж пад вуглом 90 градусаў, таму адзін абруч павінен быць трошкі меншы памерам і замацоўваюцца цвічкамі з аднаго і другога боку.
Для дальнейшай працы рыхтуюцца лазовыя стужкі. Ачышчаныя пруты майстар расколвае нажом па ўсёй даўжыні на 2, або калі прут тоўсты, на 4 часткі. Наступны этап працы – выдаленне асяродку прута. Каб атрыманая стужка была яшчэ танчэй, яе старанна апрацоўваюць гэблем. Нарыхтаванымі стужкамі майстар пачынае аплятаць месца стыку гарызантальнага і вертыкальнага абручоў. О. Все хорош. Теперь внимание. Смотри, смотри. Всем смотреть сюда. Вот. Начинаем. Вот, с ручки. И пошло. И пошло-поехало. Так плотненько. Вот. Пляценне пачынаецца з ніжняй правай чвэрткі крыжа. Пляцецца зорачка на сябе. Вот. И в этом проходит день за днем, месяц за месяцем проходит жизнь. Незаметно. Вот, друзья, это я считаю зорочка. Так, это и мало, это и немного, надо 2 таких лозила. Тут надо фактически толстейшая на другую, потому что вот. Так, потом делаем вот ентек. Тихо, там тоже нельзя. Дай-ка. Нарошчванне стужкі ў зорачкі, калі яна скончылася, робіцца шляхам падкладання новай стужкі пад канец папярэдняй на абручы, і работа працягваецца далей. Пасля 6 радоў канец стужкі замацоўваецца на гарызантальным абручы, прапускаючы яго пад віток стужкі. Да зорачак прыстасоўваюцца рэбры каркаса. Канцы рэбер трэба завастрыць з унутранага боку і ўставіць у ніжнія вуглы зорачкі. Каб кошык быў сіметрычны, стаячкі рэбры падбіраюцца папарна. И конец у меня уже заостренный, потом заострим этой. Это такой процесс медленный, но верный. Так, как он пойдет, нормально или нет? О. Трошки высоковато, надо трошки отрегулировать.
Ну вот таким макаром мы и работаем. Так. О. Это называется робры. Робры жесткой. Кто делает 5, по 5 я делаю по 6. Но так крепче и как-то вот это лучше. И крепче. Ну, как оно будет смотреться? О, нормально. Так, теперь это делаем длиннее. Вот такие пироги. О, это вот сюда пойдет. Что-то получается. О, видишь? А еще надо по одному ставить. По одному робрушку еще ставить надо. Наше продолжение. Плетение начинаем. Кошика. О. Дно кошика виконується простим пляценням, починаючи від зорочок по черзі з одного і другого боку до середини. Спочатку майстер оплітає дві ребрини разом, а праз 4-5 радов оплітає по одній. Пасля кожних 2 радкоў робяцца 2 павароты стужкі вакол гарызантальнага абруча.
начало корзины. И вот при работаешь, получается в итоге вот такое. Такое сотворение. Дыпламант і лаўрэат абласных і рэгіянальных святаў конкурсу майстроў лазапляцення лазовыя карункі. За сваю творчую дзейнасць узнагароджаны ганаровай граматай Міністэрства культуры Рэспублікі Беларусь, дыпломам за актыўны ўдзел і адметнае ўвасабленне нацыянальнага каларыту і дыпломам за зберажэнне традыцый лазапляцення, прапаганду традыцыйнай народнай творчасці на рэспубліканскім фестывалі кірмашы рамёстваў «Вясновы букет». За асабісты ўклад у развіццё традыцый выраблення аўтэнтычных кошыкаў з лазы майстар у 2012 годзе адмечаны спецыяльнай прэміяй Мінскага абласнога выканаўчага камітэта ў намінацыі «Народныя промыслы і рамёствы». У 2014 годзе майстру прысвоена ганаровае найменне «Народны майстар Рэспублікі Беларусь».